Пункты пропуску Бенеконі, Шальчынінкай і Каменны Лог, Медзінінкай адкрыліся сёння о 1 гадзіне ночы менскага часу. Беларуская МЗС на гэта заявіла, што Літва праяўляе, цытата, «грэбаванне сваімі міжнародна-прававымі абавязаннямі». Маўляў, пастановы аб закрыцці і адкрыцці межаў прымаюцца ў аднабаковым парадку і з парушэннямі працэдураў. У сувязі з гэтым застаецца актуальнаю прапанова беларускага боку аб правядзенні кансультацыяў на ўзроўні Міністэрстваў замежных справаў дзвюх краінаў для выпрацоўвання устойлівага рашэння ў пытанні функцыянавання пунктаў пропуску на беларуска-літоўскай мяжы і перадухіленні падобных сітуацыяў у будучыні. Нам, Рэспубліцы Беларусь і Літоўскай Рэспубліцы, патрэбная мяжа, якая не раздзяляе, а аб'ядноўвае народы. Мы заходзім з гэтага. Усё залежыць ад уладаў Літвы. Сёння на межах Беларусі з еўразвязам функцыянуюць 7 пунктаў пропуску. 4 на мяжы з Польшчаю, 2 з Літвой і 1 з Латвіяй. Абмяркуем гэтую ды іншыя тэмы з палітычным аналітыкам Александром Фрыдманам, які ўжо цяпер з намі на сувязі. Спадар Александр, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Спадар Александр, Міністэрства замежных справаў кажа пра тое, што Літва парушае міжнародна-прававыя абавязкі і калі закрывае, і калі адкрывае мяжу, бо меліся быць 5 дзён, перад якімі трэба было папярэдзіць суседа. У той жа час кажа пра тое, што рызыка закрыцця межаў з Літвой захоўваецца і настойвае на тым, што захоўваюцца таксама падставы для правядзення кансультацыяў на ўзроўні міністэрстваў. Для чаго гэтыя кансультацыі Міністэрства замежных справаў Беларусі, што яны хочуць дамагчыся? Яны хочуць відавочна дамагчыся нармалізацыі стасункаў, яны жадаюць, каб іх прызналі ў якасці партнёра для размоў, яны проста жадаюць павысіць свой узровень. Так што Літва, як мы бачым, падыходзіць, дарэчы, як і Польша, падыходзіць тут да гэтага вельмі асцярожна, і яны, камунікацыя, якая ідзе з беларускім бокам, якая ўвогуле ідзе, яна на такім мінімальным узроўні, то бок яна ідзе, калі ўжо няма іншых магчымасцяў. Ну, а лукашэнкаўскі бок, відавочна, хоча таго, каб гэтай камунікацыі было больш, ён хоча прызнання, вось, ён хоча грунтоўнага паляпшэння стасункаў на дадзены момант без таго, што там будуць нейкія палітычныя змены ў Беларусі. Яны проста жадаюць таго, каб Літва прызнала статус-кво і камунікавала з беларускімі ўладамі, дарэчы, як і Польшча, на тым узроўні, як гэта было да 2020 года. Але ж гэта немагчыма. У прынцыпе, у сённяшняй сітуацыі магчымы розныя рэчы, але відавочна пакуль з боку Польшчы і з боку Літвы гэта не пажадана. Бок яны не адмаўляюцца цалкам ад камунікацыі, нават зараз і тон літоўскі і польскі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі стаў трошкі лагодны. І вось тыя меры, на якія пайшлі абедзве краіны, і з боку Польшчы адчынення пагранпераходаў, і з Літвы тое, што яны ўсё ж такі дэтэрмінова вырашылі адчыніць мяжу, гэта такія крокі пэўныя ў напрамку беларускіх уладаў. То бок месседж, які ідзе, ён досыць зразумелы. Калі беларускія ўлады жадаюць прадэманстраваць сваё памкненне да дээскалацыі, дык не трэба гэта рабіць, вось як МЗС беларускі прапанаваў нейкімі камісіямі, размовамі і іншае. Гэта ўсё добра, але хай будуць не размовы, а канкрэтныя справы. Калі будуць адпаведныя крокі з беларускага боку, напрыклад, у дачыненні да Літвы, што спыніцца канчаткова гэтая гісторыя з метэазондамі, не будзе гэтых перашходаў, не будзе новых міграцыйных крызісаў, калі вось гэтая добрая воля будзе прадэманстравана з беларускага боку, ну я думаю, што тады можна чакаць і дадатковых крокаў і з боку Літвы, і з боку Польшчы. Што да канкрэтных справаў, то таксама мы маем заяву Асацыяцыі перавознікаў Ленава, Асацыяцыя літоўская. Яны кажуць пра тое, што грузавікі дагэтуль не могуць з Беларусі в'ехаць у Літву, і сведчаць пра тое, што перашкодай з'яўляецца ў гэтым пытанні менавіта беларускі бок. У той жа час прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініене кажа пра тое, што стаўленне афіцыйнага Менску да Літвы нельга назваць добрасуседскім. То бок усё ж такі, як гэтая камунікацыя будзе выбудоўвацца, прынамсі, ў бліжэйшы час?
Я думаю, што будзе выбудоўвацца вельмі цяжка, бо у гэтых краінаў няма даверу адзін да аднаго. Калі няма даверу, то ісці насустрач, не рабіць там нейкія сумесныя праекты, дамаўляцца, гэта вельмі цяжка. Так што пакуль гаворка ідзе галоўным чынам пра тое, каб увогуле усталявалася гэтая атмасфера даверу, каб беларускі бок, як падкрэсліла прэм'ер-міністр Літвы, каб ён сваё памкненне да добрасуседства, якое ў мінску дэкларуюць і дэкларуюць сістэматычна, каб гэтае памкненне матэрыялізавалася ў канкрэтныя справы. Ну, вось зараз гэтая гісторыя з літоўскімі фурамі. Патрабаванні Польшчы, яны таксама вядомыя, каб былі вызваленыя людзі, Анджэй Пачобут і палітзняволеныя, звязаныя з Польшчай, альбо палітзняволеныя польскага паходжання. Так што гэтыя ўсё патрабаванні ўсе вядомыя, Лукашенко ўсё ведае. Зараз мяч відавочна на ягоным баку, але ён не спяшаецца. Яму лепш падабаецца там праводзіць нейкія кансультацыі і займацца справай на словах, ці насамрэч займацца справамі. Усё досыць проста. Адбываюцца адпаведныя крокі з беларускага боку, ну і тады, я думаю, можна чакаць новых пазітыўных крокаў у дачыненні да беларускіх уладаў і з боку Літвы, і з боку Польшчы. Лукашенко гэта ведае, а слова і справа за ім. Але наадварот, пакуль што бачым крышку нейкае абвастрэнне паміж Варшавай і Вільняй з Менскам. Да прыкладу, Варшава зараз патрабуе выдаць гэтых двух дыверсантаў, грамадзянаў Украіны, якія здзейснілі дыверсію на польскай чыгункі Варшаве, а Літва тым часам пагражае ўсё ж такі новымі санкцыямі за гэтыя гібридныя атакі. Спадар Александр, на ваш погляд, вось гэты кантэкст і гэтыя справы, як яны могуць паўплываць на далейшае нейкае пацепленне адносінаў паміж Менскам і з аднаго боку і Вільняй і Варшавай з іншага? Ну, гэта ваяўнічая рыторыка з абедзвюх бакоў, яна ж не новая. Увесь кантэкст апошніх 5 гадоў, і нават больш чым 5 гадоў, ён менавіта такі. Да гэтай рыторыкі прызвычаіліся як у Менску, так і прызвычаіліся ўжо і ў Варшаве, і у Вільні. Таму я думаю, што рыторыка сама па сабе нічога прынцыповага не зменя. Усе бакі ведаюць адзін аднаго. Іншая справа тыя патрабаванні, якія ідуць. Так, тыя патрабаванні, якія высоўвае Польшча, я проста спынюся на двух патрабаваннях. Гэта выдача чалавека, які адказны за забойства польскага памежніка, вядомая гісторыя, ну і зараз гэтыя дыверсанты. Што тычыцца гэтых выпадкаў, я думаю, што выйсці з іх беларускі бок можа досыць лёгка проста абвесціць, што гэтых людзей на тэрыторыі Беларусі проста няма. Ну, што тычыцца першага выпадка, тут цяжка сказаць, ці сапраўды гэты чалавек усё яшчэ ў Беларусі, ці не быў ён дэпартаваны з Беларусі даўно. А што тычыцца дыверсантаў, я не выключаю, што яны пэўны час знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі, але мне падаецца, я думаю, што іх у Беларусі больш няма. Калі гэта сапраўды расійскія агенты, ды хутчэй за ўсё Расія іх ужо і забрала, а акрамя таго, ну, яны Лукашэнку відавочна не патрэбны. Ён жа разумее, што калі яны на тэрыторыі Беларусі, гэта толькі ускладняе стасункі з Польшчай. А вось далейшае ускладненне стасункаў яму не патрэбна. Так што я думаю, што альбо яны самі ўжо з'ехалі з Беларусі, альбо беларускія ўлады дапамаглі ім з'ехаць. Калі мы кажам пра тое, што не хоча Лукашенко ісці на нейкае абвастрэнне ў гэтым пытанні, то ці можам мы спадзявацца на тое, што беларускі бок дасць афіцыйную інфармацыю наконт грамадзянаў Украіны, якіх запатрабавала выдаць Польшча? Я думаю, што нейкай сур'ёзнай каштоўнай інфармацыі там не будзе, бо гэта відавочная справа Расійскай Федэрацыі. Польшча, калі ўвогуле нешта прыйдзе з беларускага боку, то яна будзе мець такі хутчэй фармальны характар. Гэта будзе ўзгоднена з Расійскай Федэрацыяй, то бок нейкай сутнаснай, цікавай, важнай для Польшчы інфармацыі. Уже я не кажу пра тое, што кагосьці выдадуць. Я думаю, што нічога гэтага не будзе. Максімум, на які Польшча можа разлічваць, гэта вось такая
тыповая спроба забаўтаць сітуацыю, сказаць, ну добра, вось у вас есть такія асобы, скажыце, якія у вас пытанні, мы можам зрабіць допыт вось для вас, і хай гэтыя людзі адкажуць на пытанні і атрымаеце адказы. Ну вось нешта ў такім напрамку, то бок тое, што відавочна сэнса не мае. Я думаю, што польскі бок, той же прэм'ер Дональд Туск выдатна разумее, што пра выдачу гэтых людзей зараз гаворка не ідзе, што гэтага не адбудзецца. Калі мы кажам пра міграцыйны крызіс, то мы адразу ўзгадваем, што гэта далёка не першы год, і ўжо цяпер, калі маем другі дзень запар, калі краіны еўразвязу не фіксуюць спробаў незаконнага пераходу мігрантаў з тэрыторыі Беларусі ў еўразвяз, то гэта падзея, на якую звяртаюць увагу медыа. Бо калі, напрыклад, параўнаць цалкам 25 год, то такіх спакойных дзён было толькі 6. 5 з іх былі ў студзені і 1 у сакавіку. Ці, на вашу думку, мы можам сказаць, што все ж такі гэта пытанне закрытае і на мігранцкім крызісе можна будзе паставіць кропку? Не, я думаю, што яно прынцыпова не закрытае. Пры абвастрэнні адносінаў паміж Беларусю і Польшай альбо Беларусю і Літвой ўсё можа вярнуцца. Я б хутчэй разглядаў бы вось гэтыя 2 дні як свайго кшталту рэклама з боку Лукашэнкі, дзе ён кажа, вось што ён можа зрабіць, калі з ім дамовіцца, калі з ім размаўляць, а яшчэ лепш выконваць ягоныя умовы, дык на мяжы можа быць сітуацыя вельмі спакойнай. Лукашенко паказвае, што ён у стане кантраляваць, ну гэта і да гэтага было зразумела, ён у стане кантраляваць гэтую мяжу, і калі б з ім дамовіліся, вось такі месадж ад яго ідзе, у вас праблемаў не будзе ўвогуле. Калі будзе нейкае абвастрэнне сітуацыі, я думаю, што адразу мы побачым і новых мігрантаў, і, мабыць, іх колькасць будзе ўжо зусім іншай. Так што мне падаецца, што яшчэ зарана казаць пра нейкія сур'ёзныя грунтоўныя змены. Спадар Александр, хацелі б яшчэ закрануць тэму, якую абмяркоўваюць усе сёння і учора вечарам. Гэта план Дональда Трампа. Ужо гэты план атрымаў Уладзімір Зеленскі, ён гэта пацвердзіў. План, як вядома, узгоднены з Расіяй і з'яўляецца вельмі, збольшага непрымальны для афіцыйнага Кіеву па шэрагу прычынаў. І тут, як вы заўважаеце слушна ў сваім тэлеграм-канале, няма ў гэтым плане Трампа ніякіх згадак пра Лукашэнку, хаця ЗША ставілі на Лукашэнку як на асноўнага перамоўшчыка паміж ЗША і Пуціним, як пасярэдніка такога. Чаму? Ну, я пачну, па-першае, увогуле з гэтага плана. Пра гэты план пісалі вельмі шмат, і пра акалічнасці яго стварэння. Дарэчы, інфармацыя вельмі супярэчлівая. Што, дарэчы, амерыканскія візіцёры перадалі Зеленскаму, што стаіць у гэтым плане, вось ніхто, прынамсі, не ведае. Ёсць розная інфармацыя, якая прыходзіць, яна супярэчлівая. Гэты план ніхто не надрукаваным не бачыў. Так што тут я вельмі асцярожны у ацэнках. Я не выключаю, што тое, што ў рэшце-рэшт атрымаў Зеленскі, адрозніваецца, прычым нават моцна адрозніваецца ад таго, што з'явілася апошнім учора і сёння ў прэсе. І калі вось мы будзем разважаць пра паведамленні прэсы, мы павінны ўлічваць адзін вельмі важны момант. Выглядае так, што галоўнай інфармацыі для сусветных выданняў наконт зместу гэтага плану і таксама наконт удзела Расіі ў стварэнні гэтага плану быў расійскі перамоўшчык Кірыл Дзмітрыеў. Выглядае, што гэта ён гэтую інфармацыю запусціў, і калі гэта насамрэч так, то нічога дзіўнага няма пра той змест, які мы ведома. Фактычна там жа гаворка ідзе пра расійскія патрабаванні. Так што, урэшце рэшт, тое, што будзе абмяркоўвацца у выніку, яно можа істотна адрознівацца ад таго, што на дадзены момант фігуруе ў прэсе, тым больш, што гэты план, тое, як яго падаюць, ён абсалютна непрымальны як для Украіны, так і для еўрапейцаў. Так што, магчыма, будзе абмяркоўвацца ўрэшце-рэшт зусім іншае. Што тычыцца тых, хто ўсё ж такі па інфармацыі, якая зараз ёсць, удзельнічаў у распрацоўцы гэтага плану, то гэта такія краіны, як Турцыя, Катар, былі кансультацыі з Расіяй, з Украінай, а што тычыцца Лукашэнкі, так, яго ён там сапраўды не згадваецца. І нават той чалавек, які прасоўваў
гэтую ідэю выкарыстання Лукашэнкі як канала сувязяў з Масквой, менавіта Кіт Келлог, бо Джон Коул, які вёў перамовы з Лукашэнкам, ён жа вёў гэта ў якасці намесніка Кіта Келлога, спецпрадстаўніка Трампа по Украіне. Дык вось ён быў абсалютна не ўдзельнічаў у гэтым працэсе і сапраўды не выглядае, што беларускі канал сувязі Лукашэнкі адыгрываюць тут якую-небудзь сур'ёзную ролю. Што тычыцца ўсяго гэтага кантэкста з планам, я бы падкрэсліў яшчэ цікавую акалічнасць. Мне падаецца не выпадковым, што Лукашенко сёння заявіў пра тое, што кансультацыі з амерыканцамі, калі адбудуцца, дык яны адбудуцца ў наступным месяцы. Выглядае так, што Лукашенко сам вырашыў узяць паўзу і паглядзець, як там будуць розныя планы абмяркоўвацца паміж амерыканцамі і Украінай і Расіяй, і ўжо там можа паспрабаваць вярнуцца ў гэтую гульню, звязаную з мірнымі перамовамі. Пакуль ён у гэтай гульні не ўдзельнічае. Так вы кажаце пра тое, што магчыма сустрэча, пра которую сёння ўзгадаў Лукашенко на сустрэчы з кіраўніком сваёй адміністрацыі, з Дмітрыем Крутым, што ў снежні ён чакае перамоваў са Злучанымі Штатамі Амерыкі, і ён сам узяў паўзу і, магчыма, назірае за сітуацыяй вакол Украіны, а мне падаецца, ці можа быць тут чыннік таксама і складанасцяў самога перамоўнага працэсу паміж Беларусіяй і Злучанымі Штатамі Амерыкі, бо візіт Кіта Келлага ў Менск быў яшчэ ў чэрвені, і фактычна ад гэтага моманту, можна лічыць, пачаўся зрух у стасунках паміж Менскам і Вашынгтонам. Пасля мелі сустрэчу з Коулам, і вось толькі тыя перамовы, якія з'яўляюцца публічнымі, гэта ўжо паўгода. Можа, гэта сведчыць пра тое, што сам працэс надзвычай складаны, і складаны менавіта ў стасунках амерыканцаў і беларускага боку. Працэс, канешне, складаны, бо магчымасці ў Лукашэнкі весці перамовы з амерыканцамі, пра нешта дамаўляцца, яны абмежаваныя. Бо відавочна, што ягоныя кантакты з амерыканцамі з'яўляюцца часткай стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. І вось мы ж бачым кожны раз, калі нешта адбіраецца на гэтым накірунку расійска-амерыканскім, гэта ўплывае на кантакты са Злучанымі Штатамі. Так што, магчыма, у іх проста на дадзены момант няма канкрэтных дамоўленасцяў, яны не дамовіліся па галоўным пытанням. Ну і я думаю, што Лукашенко ўсё ж такі, пакуль сітуацыя такая неўпэўненая і незразумела, як будуць выглядаць у рэшце рэшт стасункі паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі ў кантэксце гэтага мірнага плану. Што будзе рабіць Трамп? Будзе ўводзіць новыя санкцыі, і спыніць падтрымку Украіны і іншыя варыянты. Гэта ўсё адкрытыя пытанні. У такіх умовах нейкія прымаць рашэнні, ну гэта досыць складана. Мне падаецца, што Лукашенко для сябе зноў ужо ў які раз вырашыў: давайте лепш не будзем тут спяшацца, возьмем нейкую паўзу, паглядзім, а потым, можа, працягнем альбо не працягнем перамовы з амерыканцамі. Відавочна на дадзены момант, што дамоўленасцяў канкрэтных няма. Былі б дамоўленасці, быў ўжо кол у Беларусі, і адбылася адпаведная сустрэча. Ну, ёсць таксама інфармацыя, што Дональд Трамп праз гэты план, у тым ліку, хоча паспрабаваць выцягнуць Расію з ізаляцыі і ўцягнуць яе ў сусветную эканоміку. А як з Лукашэнкам у гэтым выпадку? Дапусцім, гэта праўда. То вось як з рэжымам у Менску это будзе дзейнічаць? Аўтаматычна, як бы Пуцін проста пацягне Лукашэнку ў Еўропу, ці гэта будзе асобна нейкі трэк? Я думаю, што калі сапраўды нешта падобнае будзе рэалізавана і справа дойдзе да нармалізацыі стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі, гэта па-ранейшаму выглядае, дарэчы, вось гэтай нармалізацыі не паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй, а ўвогуле нармалізацыя стасункаў паміж Расіяй і іншымі заходнімі краінамі. Усё ж такі не трэба скідваць у Еўропу, яна таксама адыгрывае пэўную ролю. Гэта пакуль выглядае малаверагодна, але калі проста уявіць сябе, што такая нармалізацыя адбылася, ну тады для Лукашэнкі адчыняцца
адчыняцца новыя магчымасці. Ён зможа таксама паспрабаваць, прынамсі, істотна палепшыць стасункі са Злучанымі Штатамі і можа нават з еўрапейскімі краінамі. Ну, нават у гэтым выпадку, я думаю, Расія будзе вельмі уважліва назіраць за ўсімі гэтымі кантактамі. Бо для Расіі усе кантакты і сувязі паміж краінамі на постсавецкай прасторы са Злучанымі Штатамі, гэта ўсё ўспрымаецца так досыць крытычна, як спробы Злучаных Штатаў не захапіць, а распаўсюдзіць свой уплыў. А Расія разглядае ўсю постсавецкую прастору як зону сваіх прывілегаваных інтарэсаў, дзе заходнім краінам, у тым ліку і Злучаным Штатам, амаль нічога нельга рабіць, ну, прынамсі, калі нешта рабіць, дык пад кантролем Расіі.